Доброй раніцы, сябры! Мяне зовут София, и вы глядите «Разумную раніцу». А вы ведаеце, што ў Беларусі выбіраюць расліну года? Ёсць такая і ў 2026 годзе. Летась кожны жадаючы мог узяць удзел у галасаванні, якое зладзіў Інстытут эксперыментальнай батанікі імя Купрэвіча Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Тройку лідараў склалі наступныя расліны: канюшына лугавая, дуб чарэшчаты і верас звычайны. Менавіта верас і быў абраны пераможцам бальшынёй галасоў. Верас вы пазнаеце дакладна. Гэта шматгадовая, вечназялёная, галінастая, куставая ці кусцікавая расліна. Можа вырастаць вышынёй да 1 метра. Мае дробныя, безаваружовыя кветкі. Плод – 4-гранная коробочка. Расце верас у Еўропе, Заходняй Азіі, Паўночнай Афрыцы, у Амерыцы. У Беларусі гэту расліну вы можаце сустрэць на пясчаных мясцінах у хваёвых барах, тарфяніках, а вялікія зараснікі гэтай расліны называюць верасоўнікам. Верас шырока выкарыстоўваюць у народнай медыцыне, а таксама у парфумерыі. Смачным і цалебным лічыцца і верасовы мёд. А ў гарбаты з гэтай расліны проста неверагодны водар. Верас мае глыбокую сімволіку ў традыцыйнай культуры беларусаў. Сімвалізуе асенняе абуджэнне і сувязь з мінулым. Назву першы месяц восені – верасень, кажуць, атрымаў таксама ад вераса. Для беларусаў гэта не проста кветка, гэта яшчэ і абрадавы атрыбут. Напрыклад, выкарыстоўваўся ў вясельных абрадах. Нашыя продкі меркавалі, што верас сімвалізуе вернасць, любоў, шчасце і дабрабыт. Сёння ў Беларусі вельмі папулярная і назва верас. Знакамітыя беларускі ансамбль таксама верасы. Прасякнута прыгажосцю і творчасць беларускай пісьменніцы Зоські Верас. Толькі паслухайце, цвітуць на ўзлеску верасы пяшчотным колерам ліловым. Змаўкаюць птушак галасы, губляюць першы ліст дубровы. Спадзяюся, што сёння пра галоўную расліну 2026 года Беларусі вы даведаліся больш. А якая расліна падабаецца вам? Дзяліцеся з намі. А я развітваюся з вамі. Да сустрэчы, сябры!